Вітаю усіх, хто долучився. Дар'я Кіря одразу перший номер, як звичайно. Так, з гуком, здається, все повинно бути норм, як звичайно. Так само. Ось. В принципі, можна почекати ще кілька секундів, поки там ще хтось збереться, мабуть. Щось хтось ще напише. О, вітаю так само Наталю Поліщук на Ютубі. Ось, в принципі, що там? Що у нас по глядачам? Мені показує, що ніхто не глядить. Хоча, як мінімум, 3 повинно бути. Зараз ми трошки тут одновимо стороночку. Ну, все одно, як мінімум 3 глядять, а показує, що... О, 2. 2 вже глядять. Єбать, я популярний. Смешно. Ладно. Добре. Давайте будемо починати. Починати, в принципі, одна тема така досить велика. Ну, там ще наприкінці можна буде ще там Тихановську, як звичайно, потролити. Для этого треба фехтуватися не треба, як Тихановську потролити. Такого просто є телеграм-канал відкрити. Там трошки погортати ленту і поугарати там з тих новинок, які там друкуються. Тому що там просто що не новина, то некий цирк. Так, зараз я обидва чатики в одно місце поставлю. Тиктоковський і ютубовський. Не глядіть у різні сторони. І давайте, напевно, до речі, маєчка класна на мені. Вам не бачно? Мені її подарували десь, напевно, літом. Минулим літом. І тут такі шева. Шева. Класний шева. До речі, таких маєчок ніде нема в продажу. Мені подарували, це ексклюзивний друк. Ось, тому сьогодні я у шеві. А ззаду, ну, у тиктоку не бачить, тому що у тиктоку я китайська эта штука кастрованная. Її не бачно. Що з краю, але ось на ютубі можуть побачити ззаді такі ліхтарики у мене стоять ночні. Саморобні, звичайно, так само ексклюзивні. Ось один там, бачите, убив червоно-білий, мені його прийшлося, до речі, у кульок замотати, щоб його хоч було бачно, тому що за дуже моцного світла він такий, ну, зливається з этой самої. І світла ще спереду треба надав стільки, що... Ой, невероятно. Так, вітаю Василя Теркіна на ютубі. Новий чоловік на каналі, до речі. Хоч хтось новий з'являється на цьому каналі. Ну, я ж кажу, на тиктоку не бачно ліхтариків. Це кастрованная система з этими вертикальними відео. Тому бачно то, що... А от так не бачно. Хто хоче побачити класні ліхтарики, заходьте на трансляцію на ютубі. Під таким же самим тегом, як у тиктоку, тільки ютуб. Забивайте в пошуку і знайдете. Коли хочете побачити ліхтарики, яни ось тут. Ось тут. На тиктоку не бачно, а яни ось тут. Ну, що руки брудні. Ліхтарики робив. Так, Курская Народная Республика заявлена сегодня основной темой, тому что, ну, шмат про что можно розповідати, але все ж таки основная тема – это Курская Народная Республика. Пана Ікса так само вітаю на ютубі. Я ж спеціально, як у тиктоку було бачно, ось так показував, отак. От там ліхтарики класні. Ось, але у тиктоку їх не побачить. Ось, шмат чого відбувалося, і навіть там на ніяких міжнародних аренах все ніяк крутилося, вертілося вокол этой самой Курской, не Курдской, а Курской Народной Республики. Проверочное слово Курск. Ось, і коли я не помиляюсь, 6 жнівня там все почалася гэта аперація, почалася зненацку, як, в принципі, і мають відбуватися операції воєнні
Ось, і до гэтага часу гэта аперацыя трывае, і все там вельмі вельмі добра для Украіны і не вельмі добра для русачкоў, што вы маглі пабачыць з прэв'юшкі на Ютубе. Я там так супаставіў, так сказаць, часы там далёкія 40-выя і сучаснасці. Ось, тая ж самая Курская область, але трошки по-іншому яна выглядала. Ось. З чого все почалося? Почалося з того, що просто взяли і зайшли в Курскую область. Уже офіційно можна про гэта казаць, што гэта былі збройныя сілы Украіны, не прикрываліся ніякімі там РДК, там Свабода России і так далей, просто взяли і зайшлі. Пры гэтым адразу пачалі там мне падабаецца украінскае слово скыгліць, я яго буду ўжываць замест беларускага слова жаліцца. Я буду ўжываць украінскае слово скыгліць, тому что оно такое класнае, мне падабаецца. Ось, пачалі всялякія русачкі там скыгліць, што Алекса Темплара таксама вітаем на Ютубе, пачалі скыгліць про тое, што та що ж такое, толькі пачалося ўжо рекламу камусь суе, що за... Ай. Ось, што неяк як же так, уварваліся, нікого не папярэдзілі, нічога не сказалі, і ось так, а мы ж ядзерная дзяржава, і нават пачалі там мемы пачалі рабіць, бо я бачыў, уласна, такая мапа зямлі, і там краіны, якія утаргаліся на тэрыторыю ядерных дзяржаў, і там толькі Украіна такая пазначана. Ой, смешна, карацей, было. Ось, і там пачаліся мемы пра перамовіны, пра перамову, пра тыя ж самае, што там, типа, а калі ўжо там Путін пойдзе размаўляць з Зеленскім, каб стала як раней, мы іх бомбілі, а яны нас не. Ось, таму там такое. Так я ж сказал, что Аксель, не Алекс. Аксель Темплар. Я просто обмою, потому что я что читаю все ж таки, а не так по памяти кажу. Ось. І крыцей все гэта ось так адбываецца, і захапілі там нават і суджу захапілі, прычым все так не такім чынам адбывалася, як звычайна ў русачкоў, у якіх там попросту, калі яны кудысь заходзяць, там попросту нічога не застаецца. Щось я бачу на TikTok, щось так людей зашмат глядзіце, просто шок. Просто шок. Ось, больш, чым на Ютубе нават. Ось, не ў руіны заходзіла украінская армія, а горад функцыянуе, мірныя жыхары там ходзяць па горадзе, там щось здымаюць, нейкія відосы потым самі выкладаюць у гэтыя ж самыя свае сацыяльныя мережы, які там яшчэ дзесь працуюць. Ось. Карацей, все добра. Расійскія калоны, якія там малі рухацца для таго, каб все гэта спыняць і неяк, карацей, спрабаваць хаця б рабіць будь-які отпар, неяк гараць. Неяк гараць, прычым гараць досыць добра. Ось, бо таксама зашмат гэтых всялякіх відосікаў першымі пачалі з'яўляцца сама ад расейцаў, што ось ты там едзеш дзесь, а ось там салдаты валяюцца, аўтаматы валяюцца, там тэхніка дагарае і так далей. Ось, таму досыць цікава гэта ўсё адбываецца. Набралі ўжо палонных, прычым як некаторыя з военных, якія ведуць там свае ўласныя блогі ці там каналы, пішуць, што ўжо няма столькі палонных набралі ў гэтай Курскай вобласці, што прям няма куды іх пакаваць, таму што іх так шмат, што няма на чым вывозіць. Звычайна там заходзіла тэхніка, на якой уласна і прыехалі зброеныя сілы, але назад-то ты уласна столькі ж зможаш і адвесці, але не ўсю тэхніку можна для гэтага застасоўваць, таму што ж мае штосьці на ўсялякі выпадак заставацца.
Таму вось так. Зашмат палонных. Таксама зашмат натрафеілі рознай тэхнікі. Таму што, ну, зноўку ж былі там фоткі, я прынаймні бачыў фотку, дзе там трафейных 6 БМП. Ну, ззаду там складана пабачыць, ці гэта БМП-1, ці гэта БМП-2, таму што там трэба башню пабачыць, і які там, уласна, ствол на гэтай башні, і толькі тады можна будзе вызначыць, гэта БМП-1 або БМП-2. Ось, і да гэтага часу там все працягваецца, і да гэтага часу ўсё не спыняецца, і зараз давайте паабмяркоўваем, таксама можете далучацца, свае думкі выказваць, тое, што адбывалася навакол гэтых самых падзеяў, толькі ўжо на міжнароднай арэне. Па-першае, усе адразу так, я знаю, што там можна зрабіць, каб быў паўнаэкранны у тыктоку, але тады ён будзе такі з чорнымі плямамі зверху і знізу. Ён будзе такі не карацей, і так нармальна. Ось, было 40 з нечым гледачоў, зараз 7 уже засталося ў тыктоку. Ладно. Все адразу пачалі чакаць, што ж скажуць Спалучаныя Штаты, таму што Спалучаныя Штаты гэта ж такі досыць уплывовы саюзнік украінскі, і пачалі там чакаць, калі ж там Спалучаныя Штаты щось скажуць пра тое, што Украіна там ўжо не абараняецца, а ўжо нападае на краіну агрэсара, таму што як яшчэ ў спорце, некаторых відах спорту кажуць, што лепшая абарона гэта напад. Ось, і Украіна гэтым правілам, так сказаць, скарысталася. Таму што сапраўды лепшая абарона гэта напад. Ось, і пасадоўцы амерыканскія сказалі, што гэтыя дзеі Украіны ні ў якім разе не супярэчаць там нейкім планам, ідэям і знешняй палітыцы Спалучаных Штатаў. Таму як бы яны не бачаць нічога ў гэтым незвычайнага. Неяк уплываць на Украіну у гэтым плане яны таксама не збіраліся. Ось, і таму все як пачалося, так адразу і сціхла. Все зразумелі, што Спалучаныя Штаты утручацца ў гэта ўсё не збіраюцца, ім як бы, ну, моўна кажучы, ўсё гэта фіялетава. Таму у гэтым накірунку скыглення расійскіх прапагандыстаў рэзка скончылася. Так, тільки развал Росії прывядзе до миру в Україні і світі, іншого виходу немає. Ну, гэта зразумелая тэза, канешне ж. Я не ведаю, там, напэўна, толькі гэтай, якія называюць старушка Еўропа, яшчэ не разумее, што, ну, і Спалучаныя Штаты таксама, старушка Спалучаныя Штаты таксама яшчэ не разумеюць, што бесканчатковай паразкі Расіі ніякага, скажем так, міру ў рэгіёне, як яны любяць казаць, не настане. Ось, так, нужно Ковалевскому поручить напечатать паспорт КНР. Ось, і саме головне, що захопили газову станцію. Так, у Суджі знаходиться газова станція, де з півночі на південь газ ганяють. Ось, і, хутчэй за ўсё, яе перакрылі. Хаця, ну, ніякіх звестак пра гэта не назіраецца. Ну, і плюс яшчэ да таго, там чыгуначная лінія, чыгуначная гэта галіна ідзе, якая таксама з поўначы на поўдзень ідзе, і якраз яна блакуе некаторую магчымасць сама праз гэты накірунак дастаўляць там нейкія рэчы на Куп'янскі напрямак, калі я не памыляюся, там за Сумамі адразу там Куп'янск. Ну, прынаймні, Куп'янскі напрямак яго так называюць там. Ось, таму гэта не крытычна, канешне, таму што ёсць там іншыя чыгуначныя гэтыя галіны, якія там ідуць у той жа напрямак. Папросту яны там трошкі доўшыя.
Можа їй падаруць там тыпу несчастны случай. Ну напэўна я нават калі так станецца, што будуць адтуль сыходзіць украінскія сілы, хаця ну прынамсі зараз не бачна такога як ну гэта не як рэйды РДК там прыйсці пашумець там навесці шораху там набраць палонных штосьці затрафеіць там і сысці назад. Зараз гэта выглядае як прыйсці і застацца. Ну, ось таму гэта ўсё досыць цікава не ў плане таго што ось там нарэшце там Украіна щось зрабіла, а ў плане таго як сама гэта будзе развівацца і да чаго это ўсё прызвядзе. Таму што ёсць такая тэорыя, можна яе называць там тэорыяй змоў там ці як заўгодна, што такім самым чынам вырашыла военно-палітычнае кіраўніцтва Украіны падрыхтавацца да перамоў. І каб перамовы былі з пазіцыі самасілы, ось трэба штосьці, скажем так, аджаць у ворага. Таму што як бы каб запрапанаваць, скажем так, павярнуць свае тэрыторыі, трэба запрапанаваць ворагу павярнуць яму ягоныя тэрыторыі. Ну, некаторыя пачалі глядзець на гэта ўсё у такім фармаце. Таксама я вам нагадваю пра закон, які быў прыняты, не памятаю калі, які падаў Зеленскі пра калі я правільна памятаю, як ён называецца, гэта закон пра ісконна украінскія тэрыторыі, якія там уключаюць якраз такі Белгародскую вобласць, Курскую, Кубань, Ростов-на-Доне і все гэта, карацей, там 10 кіламетраў на 200, карацей. Вось па межах Украіны сучасна яшчэ кіламетраў 200 туды ў бок Расіі. Таму ўсе гэтыя тэрыторыі па гэтым законе уласна можна лічыць ісконна украінскімі. Таму як бы ну невядома до конца гэтая задумка, што там уласна з гэтым будзе адбывацца, але можна толькі здагадвацца, таму што як бы, ну, няма сярод нас па-першае працаўнікоў гэтага самага военно-палітычнага кіраўніцтва, каб ведаць. І нават калі б ведалі, наўрад ці бы пра гэта можна было б адкрыта казаць. Цей закон трішки аднабокі, там немає польської території. Ну, польскай, так туди можна і беларускую долучыць. Гэта так же самае можна і з боку Беларусі зрабіць такі ж самы закон пра некаторыя тэрыторыі Украіны, як спрадвечна беларускія. Таму што ўсе яны там былі, все, ну, большасць, скажем так, украінскіх тэрыторыяў у свой час былі ў складзе таго ж Вялікага княства Літоўскага, па факце ёсць Беларусь, таму што ну, беларускія землі былі там асноўнымі ў гэтым княстве. Таму тут такое, але галоўнае, што, скажем так, ёсць паперка, бо, як кажуць, без бумажкі ты букашка. Таму сама тое, што ёсць такі закон, і на яго можна абапірацца, гэта ўжо станоўча. Дарэчы, досыць так цікава пачалі рэагаваць на сённяшняе ранішняе заяўленне Зеленскага пра тое, што там штосьці навядзецца нейкі парадак, пра што ён ужо сказаў. І некаторыя, скажем так, палітолагі, калі іх можна так назваць палітолагамі, ўжо пачалі казаць, што хутчэй за ўсё мова будзе ісці пра нармальны, не парашэнкаўскі, не гэты кастраваны закон пра забарону Украінскай праваслаўнай цэрквы маскоўскага самого патрыархату. Ось, таму што ўжо зашмат ось гэтых размоў, яны ўжо даўно ідуць пра тое, што варта б ужо гэта даўно забараніць, але неяк рукі не даходзяць. Ось, і таксама ўсіх гэтых расійскіх папоў можна было б так же, гэтак же, як Медведчука ў свой час там мяняць на тых жа палонных азоўцаў, напрыклад, якіх
ще досить багато застаецца, на жаль, у палоне у Расіі. Што яшчэ адбывалася вакол самай вось гэтай падзеі у Курскай вобласці? Лукашенко пачаў таксама там щось варушыць вусамі. На пачатку ён заявіў, што там аж 10 нейкіх цэляў раптоўна з'явілася і там перасекло мяжу Украіны і Беларусі, і былі прыведзеныя ў баявую гатоўнасць там некаторыя часткі і гэтак далей, і там пачаў ён заявляць, што там і збілі, і ўсё перахапілі і збілі, як звычайна, ніхто не пастраждаў, усіх перамаглі і ўсё. І шпіц жывы і здаровы. Ось, таму ось, да чаго гэта ўсё? Хутчэй за ўсё да таго, каб ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што літаральна не так даўно Лукашенко заявіў, што няма там ніякіх тых самых цёрак на мяжы, і ўсё быццам бы добра і ружова. Ось, і можна было б паслабіцца, але каб ўсё ж такі не дужа там свае булкі украінцы расслаблялі, штосьці ён там пачаў заяўляць. Ось, і нейкія там пратэсты накіроўвалі і пагражалі там консульства закрыць, калі яно яшчэ не закрыта, хаця мне падаецца, як бы, ну, адкуль яно тут увогуле можа ўзяцца, але карацей пачаліся ўсялякія рухі, і зноўку пачалі ўсялякія быццам бы вось гэтыя, я іх называю эксперты, пачалі казаць, што вось яшчэ крыху там Украіна паэскалюе, і Лукашенко увядзе войскі прынамсі на тэрыторыю Расіі, каб так дапамагчы па таму ж самому АДКБ, дапамагчы Расіі пазбавіцца ад, так сказаць, акупантаў, у ролі якіх выглядаюць збройныя сілы Украіны. Ось, хаця я перакананы, што нікуды ніякія збройныя сілы Беларусі нікуды не рушаць. Таму што ёсць яшчэ Лукашенко адчувае гэтую загрозу, што у любы выпадак, калі ўсё ўжо пачалі заходзіць у Расію, зайсці ў Беларусь увогуле нічога не перашкодзіць, калі раптам беларускія войскі дзесь там пачнуць штосьці там рабіць. А ведаючы падрыхтоўку беларускіх войскаў, я думаю, ён аддае сабе цалкам гэтую самую адказнасць пра тое, што беларуская армія не падрыхтавана для таго, каб учыняць будзе-які спроціў арміі, якая стрымлівае ўжо колькі гадоў ўжо нават, больш за 2, стрымлівае так званую другую армію ў свеце. Ось, таму там булкі напружаныя так, што могуць арматуру дзесятку перакусіць, калі што. Таму я ўпэўнены, што ніякія войскі беларускія ці пад выглядам нават беларускіх ні ў якую Курскую область накіраваныя не будуць, але трэба ж неяк па гэта самае зноўку заявіцца ось у гэтую міжнародную, так сказаць, інфармацыйную павестку. Таму ось такія рэчы ён і кажа. Але гэта зноўку ж маё ўласнае суб'ектыўнае меркаванне. У некаторых экспертаў ёсць іншае. Гэта цалкам іхная гэтая самая пляцоўка, яны на гэтым зарабляюць, і яны могуць казаць там тое ці іншае з тымі ці іншымі гэтымі якіх жаданнямі. Так, давайте трошки каментароў там почитаю. Так, давно проект їх попів вислати або обміняти, арештувати і саджати, а потім міняти. Навряд це рука з робітами, як і Кадиров. Ну, як я і кажу, тому що у Лукашенки ён все ж таки, не гледзячы на все заявы і так далей, ён
ён палітычная жывёла. Палітычная жывёла, якая ўжо за тыя гады, які ён пры ўладзе, ён ужо, скажем так, унутранасцямі сваімі адчувае, што да чаго можа прывесці. І сама таму ніякіх рухаў з боку беларускай арміі сама не адбываецца. У бок і той жа Украіны, і ў бок той жа Расіі. Бо памятаеце, калі яшчэ штосьці ляцела з боку Беларусі, пасля таго, як там на захадзе зрабілі некаторыя заявы, што як бы усе цэлі за межамі Украіны, там, дзе злетаюць самалёты і так далей, якія загражаюць Украіне, стаюць легальнымі цэлямі. Ось. І тое, што Украіна пачала ўжо запускаць некаторыя дроны па расійскай тэрыторыі, там і нафтабазы пачалі там гарэць, і яшчэ штосьці там выбухаць пачало, і хаймарсы з'явіліся, якія больш на 150 кіламетраў стреляюць. Ад мяжы, ад Мінска да мяжы з Украінай, там дзесь каля 200. Я не памятаю, колькі дакладна. Можна паглядзець нават. Давайте. О, якраз у меня Google мапы у мяне адкрытыя. Зараз мы ось, где тут самая короткая мяжа? Ось тут. Вот мы не мяжу возьмем, а мы по гэтых самых, по дорогах. Маршрут. Адсюль сюды. О, ну тут майже по прямой. 300 километров. Ну, по прямой будет здесь 270. От этого. Ну, картей там от где Коростень. И там ось. Там и близко до Менска. И там как раз дорога такая прям с поўдня на поўнач. Прямая. Ну, 300 километров. В принципе, калі там украинские дроны уже залетают на 1900 километров, до Минска 300 километров это выглядит. И там. Тому и он дуже за гэта боится, что это все может статься. Таму я перакананы, ніякіх рухаў, акрамя вось гэтых запалохванняў і нагнетання вось гэтага напружання на мяжы дзеля таго, каб вымушана была Украіна замест таго, каб накіроўваць на нейкія баявыя кропкі падрыхтаваную армію, будзе захоўваць яе ось на мяжы з Беларусю, каб нечакана там нічога не адбылося. Ось таму я ось у гэтым сама ключы мяркую, што ўсе гэтыя ягоныя заявы адбываюцца. Так. Пані Івана, якщо маєте час та натхнення, розкажіть, будь ласка, яка кішка пробігла між Янкі бессмертным залезняком, якщо можете, дякую. Я гэта казаў, я пра гэта распавядаў дзесь, калі не памыляюся, 2 ці 3 тыдні таму падчас эфіру таксама задалі мне там гэтае пытанне. Ось вітаю Ганну, яна у тыктоку, яна ось там нейкія сардэчкі паставіла. Зараз уже і каментар напісала. Дякую за тое, што глядзіце з Польшай, наколькі я разумею. Вы не бачите, калі зайдзеце на YouTube, ось тут вы бачыце ліхтарыкі. Адзін з іх вас вельмі парадуе. Калі коротка, з таго, што мне вядома, а я мяркую, што тое, што мне вядома, яно і ёсць насправдзе, карацей, бессмертны там адмовіўся выконваць нейкую задачу, і все. І все было погано потым на гэтай задачы. Ну, звычайна, калі людзі рыхтуюцца адны выконваць задачу, а потым задачу адмяніць немагчыма, таму звычайна не вельмі добра атрымліваецца. Таму ось там і пачаліся ось гэтыя самыя канфлікты, цёркі і гэтак далей паміж залезняком і бессмертным.
Вітаю таксама Варшавскае ТЦК на Ютубе. Ось. Так, давайте дальше. Я в перший рік дико злилась на білорусів через запуски ракет на нас, а зараз, ну що сказати. Якщо в порядку вреда припустити, що ЗСУ ломанеться в Білорусь, ви нас покинете. Ну, якщо ЗСУ ломанеться в Білорусь, звичайно. Звичайно, я теж, я так само ламануся в Білорусь. Ну, спочатку я ламануся у некі воєнізаваныя частіны, ось, каб патрапіць да іх як мага хутчэй. І жадана частіны, якія у Беларусь будуць таксама заходзіць. Таму што ёсць вельмі вялікае жаданне просто зайсці ў Беларусь, просто такое неверагоднае жаданне зайсці ў Беларусь. Таму калі украінскі бок вырашыць, што Беларусь ёсць такой загрозай, якую варта было б ужо прыбраць, я буду толькі за. Дарэчы, калі не памыляюся, пан Петроў на Ісландыі таксама неяк казаў, што яго дывуе тое, што да гэтага часу Украіна нічога не зрабіла ў бок Беларусі, хаця маглі б ужо там зайсці, захапіць гэтую там уладу, паставіць там некага свайго, умоўна кажучы, гаўляйтара, які б там да найбліжэйшых выбараў там щось кіраваў. І прынамсі вось гэтая частіна мяжы была б прынамсі ўжо вольнай. Ось, і не трэба было там зберагаць такую колькасць сілаў саме для таго, каб чакаць адтуль нападу. Так. Так, ну, бачу, каментараў больш няма на Ютубе, таму давайте там, што там яшчэ адбывалася такога цікавага. Павязана сама з гэтым так званым курскім наступам. О, ветерок на тиктоке лічыць, што я дурка. Ну, кожнага сваё меркаванне на гэты конт, таму ось так. З цікавага, што адбывалася ў гэтай самай Курскай рэспублікі, мне, прынамсі, як і шмат каму з украінцаў, прынамсі, падабаўся той факт, што нарэшце буйныя ваенныя аперацыі Украінай пачалі праводзіцца знянацку. Прычым знянацку як для ворага, так знянацку і для грамадства і супольнасці сама Украіны. І гэта вельмі станоўчы сігнал. Таму што усе мы памятаем гэты контрнаступ, які там раскручвалі там ледзьвені там усе і казалі, ось тут уже да Мелітополя там 100 кіламетраў, і мы тут зараз тут трошки падпушым, і там уже все хаймарсы далетаюць, там уже Крым абрэжам, і все, і Крым наш будзе, і нікуды яны не денуцца, і все такое. І потым, калі гэты самы наступ пачаўся, все неяк не пайшло, і у тым ліку з-за гэтага таксама, таму што калі ты дзесь паўгады кажаш, што вось мы зараз туды пойдзем, і праз паўгады ты просто береш і тупо ідзеш туды, куды ты казаў, што ты пойдзеш. Ну, вядома, што там, ну, як бы, што там цябе будуць чакаць. Ось. І у гэтым ёсць вельмі моцнае адрозненне вось гэтай аперацыі, якая праводзіцца зараз у Курскай обласці. Таму што пра яе не тое, што не ведалі расейцы, пра яе не ведалі нават украінцы. Пра гэта ніхто нічога не казаў, ніхто ні з кім не радзіўся, ці варта гэта рабіць. І тыя ж амерыканцы таксама там толькі на другія сотні пачалі казаць шосьці, таму што ім трэба было неяк сфармуляваць гэта ўсё, таму што яны пра гэта таксама не ведалі. Ось. І гэта вельмі станоўча. І гэта паказвае тое, што Украіна
Украіна і украінскае военно-палітычнае кіраўніцтва ў стане рабіць аперацыі досыць буйныя, досыць маштабныя, і пры гэтым яны застаюцца ў дастатняй ступені сакрэтнымі. І таму сама сакрэтнасць гэтых самых аперацыяў, яна дае вельмі вялікі шанс на поспех гэтых самых аперацыяў. Таму ось гэта вельмі вялікі плюс. Так, дзякую таксама Ганне за 10 там нейкіх, що гэта такое, я нават не бачу. Нейкія калечкі ці гэта. Першае, що я побачыў, на креветку падобна. Подумал, что 10 креветок. Или там это нейкія такія ружовыя там тиктоковскія калечкі. Ось, і щось адразу все заткнуліся і пересталі казаць, які сырскі мяснік. Ось я заўважыў такую рэч, што ось такая досыць паспяховая аперацыя, і там і забагата палонных, і тэхнікі натрафеілі, і спалілі там столькі, што там увогуле там не пералічыць, колькі там згарэла і гэтак далей. І щось ніхто, все тыя, што ў свой час сказалі, о, там, що мы там без Залужнага, Украіна там беззубая, Залужны быў усё, тут за Залужнага, на Залужным усё трымалася, і гэтак далей. О, тут нейкі тиктоку надаслалі сундук са скарбамі. А що з ім рабіць? Я не знаю. А, тут нейкі яшчэ адлік часу, ну ладно. Скончыцца і паглядзім, що там будзе. Анна Гэп надаслала. Гэта 20 монеток. Я не знаю, правда, що з імі рабіць. Ось, але нехай. Буду, дзякую вам вялікі за гэта, безумоўна. Нават вечна то, що я не знаю, що гэта такое і що з ім рабіць. Але любая актыўнасць, усё, акрамя галадоўкі, я падтрымліваю. Ось. Таму ось так. Зразу зніклі усе крытыкі таго, што ось збройныя сілы Украіны без Залужнага, там увогуле нішто, сырскі там мяснік, сырскі нічога не ўмее, у яго там гэтая саўковая адукацыя ваенная, ён все там як па саўку робіць, але мы бачым тое, што неяк не па саўку. Не па саўку ўсё працуе зараз у Украіны. Ось, і гэтая аперацыя ў Курскай обласці таму найяскравейшае пацверджанне. Так, давайте да каментароў. Так, це було неочікувано. Як там перемога любить тишу? Ну так, просовували гэта все, що перемога любить... там навіть не перемога, а плани. Планы любяць тышу, прасоўвалі гэтую тэзу. Так, што можете расказаць про аперацыю на Касіна? Я не памятаю, як там гэтая каса называецца. Ну, добрая аперацыя, зноўку ж гур яе правёў батальёнам братства, калі я не памыляюсь. Ну, досыць паспяхова. Так, батальён братства, ну, ёсць частка гуру. Ось, досыць паспяхова, все класна. Ну, як бы, звычайна, што там нейкія дробязі мне ведаць папросту, ну, па статусе не паложана. Але, скажем так, ну, любая военная аперацыя, якая паспяховая, яна толькі станоўча магу да такіх рэчэй ставіцца. Гэтак жа, як я папросту з неймаверным захапленнем чытаў, чуў, глядзеў відосы пра аперацыі, якія былі павязаныя з прарывам у Марыуполі. Калі туды там папросту вертушкамі залеталі, нават не глушачы матораў, там выкідалі нейкія гэтыя самыя штукі, выкідалі боекамплекты, праводзілі ратацыю, забіралі параненых і лецелі назад. І гэта ўсё вось так вось.
падчас акупацыі і поўнага аточання Марыуполя адбывалася. Ну гэта ж гэтыя гэта ўсё, скажем так, з аднаго шэрагу аперацый. Яны вельмі небяспечныя, вельмі складаныя і вельмі прафесійна зроблены. Таму як бы толькі і усялякі такога кшталту аперацыі нічога акрамя захоплення ў мяне не выклікаюць. Так, ведь Дар'ю Кірі таксама там пачала там штосьці у тыктоку націскаць, там нейкія вагенчыкі і гэтак далей. Я не знаю, што гэта азначае і што з гэтым рабіць. Потым там пагляжу. Але ў любым выпадку дзякую за любую актыўнасць і ў чаце, і там праз гэтыя вось падарункі тыктокаўскія. Побачу, там гэта прызвяло да таго, што раптоўна там зашмат так людзей стала глядзець на тыкток. Так, што мы яшчэ не распавялі пра тое, што адбывалася ў Курску. І, напэўна, астатняе у гэтым пытанні гэта тое, якім чынам Расія збіраецца наследкі гэтага ўсяго прыбіраць. Таму што, гледзячы з таго, якім чынам гэта ўсё адбывалася і як гэта ўсё адбываецца, што, уласна, гэта не таго плану аперацыя, як, скажем, праводзілі РДК у свой час, калі яны папросту там заходзілі пашумець, навесці, як кажуць, шораху і потым павярнуцца. Тут все выглядае так, што быццам бы там, як кажуць, заняць пазіцыі і акапацца. Прынамсі, саме так гэта ўсё выглядае. Якім чынам Расія можа гэта ўсё прыбраць? Бо тыя сілы, якія там першапачаткова былі кінутыя на спыненне гэтага самага наступу, яны ні да чога не прывялі. Таму што проста гэтыя калоны, якія ішлі прыкладна гэтак жа сама, як у свой час ішлі на Кіеў. Гэта не разгорнутыя калоны. Патлумачу прынцып разгорнутай калоны і неразгорнутай калоны. Разгорнутая калона — гэта такі парадак калоны, калі пры патраплянні ў засадку калона можа манеўраваць. То бишь, гэта дастатняя дыстанцыя паміж тэхнікай у калоне. Гэта прыкрыццё калоны. То есть, напрыклад, калі ёсць там пехотныя машыны, якія перавозяць там пехоту ў кузаве, яны звычайна едуць, скажем так, межуюцца з браняванай тэхнікай. То бишь, ёсць прыкрыццё нейкае, ёсць броня, і ўсё гэта там так чаргуецца, каб раўнамерна гэтая калона была абаронена з усіх бакоў. І ва ўсіх часцінах гэтай самай калоны. А не разгорнутая калона — гэта калі проста едуць машыны машыны там ці іншая тэхніка на мінімальнай адлегласці адзін ад аднаго, дзе папросту калі ты выбіваеш, стандартная тактыка знішчэння калоны, ты выбіваеш першую машыну ці там будь-які транспорт, першы і апошні, што забараняе манеўраваць, то есть, па дарозе ты не можаш праехаць ні ўперад, ні назад, дзе проста няма магчымасці манеўру. А калі калона яшчэ і не разгорнутая, тебе проста няма нават дыстанцыі, каб зрэагаваць на тое, што адбылося спераду. І па факту калона спыняецца, а калона, якая стаіць, гэта вельмі добрая мішень. І таму гэта ўсё вельмі быстра там знішчалася. Таму што непасрэдна такім чынам гэта ўсё у Расіі і сундук са скарбамі пусты. Напэўна, камусь іншаму ішлі гэтыя манеткі. Смешна. Цікава, прикольна. І саме гэты рух неразгорнутымі калонамі прызвёў да таго, што тыя сілы, якія малі мэту спыніць гэты самы наступ у Курскай обласці, яны папросту былі знішчаныя, прычым знішчаныя даволі проста.
Прынамсі з тых відэа, якія былі бачныя з гэтымі калонамі, там ну папросту звычайная, скажем так, цывільная тэхніка, ну камазы, уралы, ну без усялякага прыкрыцця, ну ніводнай спаленай бэхі поруч з гэтай калонай я не бачу. Звычайна, каб калона дайшла, ну варта было хаця б там одну бэху ці хаця б там якісь-небудзь там ціхра якога-небудзь броняванага, якого там на даху б там кулемёт які б стаяў. Але гэтага ўсяго не было, таму ўсё гэта ставала досыць добрымі мішэнямі і простым знішчэннем. Вось. І гэта першы рэзерв, які быў выкарыстаны. Адкуль можна яшчэ взяць гэты рэзерв? Можна папрасіць Лукашэнку, але Лукашенка хутчэй за ўсё адмовіць, нягледзячы на тое, што гэта ўсё там поруч з беларускай мяжой, ну як поруч, адносна поруч. Вось, але хутчэй за ўсё Лукашенка адмовіць. І беларуская ж армія зноўку ж яна не настолькі падрыхтавана, каб весці такія баявыя дзеянні, да таго ж яшчэ на невядомай тэрыторыі. Ось, на тэрыторыі іншай дзяржавы, я б нават так сказаў. Ось, яшчэ адным з магчымых вытокаў, адкуль можна ўзяць гэтых самых людзей, гэтых самых салдатаў, якія б маглі там штосьці, нейкі спротыў рабіць у Курскай обласці, гэта так званы рэзерв, які рыхтуецца там дзесьці. Зноўку ж па заявах тых же самых военкораў расійскіх, што там дзесьці каля 250-300 тысяч ёсць там быццам бы такая буферная падушка, якая там рыхтуецца дзесьці, і вось гэта такі ротацыйны ваенны рэзерв. Але пра гэты рэзерв зноўку ж нічога не вядома, і наўрад ці гэты самы рэзерв з'яўляецца нейкай добра падрыхтаванай арміяй, так як яе можна назваць арміяй. Таму казаць пра тое, што вось сама гэтых людзей туды накіруюць, і яны вось там все спыняць і сказаць, як кажуць, Путін придет, порядок наведет, наўрад ці гэта такім чынам там адбудзецца. А пры гэтым расійская армія здзяйсняе досыць такі упэўнены ціск на тым жа самым Пакроўскім, Купянскім, як там яшчэ назвалі гэты напрямак. Ось, і здымаць баяздатныя падраздзяленні сама адтуль, каб вось гэта ўсё прыкрыць, сама зараз вялікага сэнсу не мае. Вітаю таксама Цімура Філоненка, які ось далучыўся да гэтай самай. Далучыўся да нашай трансляцыі на Ютубе. Дзілды, якія дзілды. Там ззаду пра ліхтарыкі. Так, да, такія. Нічога такія. Таму што калі раптам зараз там зменшыць ціск на гэтым самым же там Пакроўскім напрамку, знянацку там можна і контрнаступ атрымаць. Таму што Украіна таксама сцягнула туды досыць патужныя, скажем так, сілы дзеля дзеля стрымання гэтага самага наступу. Ось, таму прыбіраць сама адтуль нейкія сілы таксама не резон. А калі прыбіраць гэтыя самыя сілы аж з поўдня, то гэта ўсё папросту зойме час. Таму што, па-першае, згарнуць, пераправіць і потым разгарнуць, напрыклад, полк які-небудзь. А полк гэта полк гэта каля 3000 чалавек. Это мінімум 3000 чалавек. 3 батальёны. Ось, гэта такая, па-першае, лагістычная аперацыя, не слабая. Ось, і для таго ж з поўдня Украіны даехаць на поўнач Украіны, пры тым, што праз Украіну ты ехаць не можаш, зразумела. Ось, гэта таксама не хутка. А да таго ж яшчэ гэта трэба тэхніку всю пагрузіць на гэтыя на эшалоны. Карцей. З прыкладу, каб вам было зразумела,
Калі я праходзіў ваенную службу, і мы ехалі з Віцебска, гэта на поўначы Беларусі, у як же ж называлася, у Алехновіча. Гэта на поўдні амаль што Беларусі. Вось нават на гэты шлях праз Беларусь у нас 3 сотняў мы ехалі. Па-першае, мы грузілі тэхніку, потым там яе правяралі, там, бо калі ты ўсё пагрузіў, ўсё там заматаў, ўсё прыкруціў, потым там поцяг мае паездзіць, якая там, перад-назад, каб гэта ўсё расштоўхаць. Потым ты гэта ўсё зноўку перавяраеш, ці там ўсё добра. Потым ты грузіш асабовы склад, ось, і ты потым едзеш. І звычайна усе гэтыя, як яны, бо ёсць, скажем так, маршруты пэўныя, якія па раскладу ідуць, там, напрыклад, там паязды пасажырскія, там электрычкі і так далей. Яны ж ўсё па тых жа самых рэйках. Ось, і звычайна усялякія гэтыя грузавыя эшелоны, яны звычайна там дзесь на адстойніках стаяць, там штосьці прапускаюць. Ось, і уявіце, колькі гэта будзе ехаць з поўдня Украіны на поўнач. На поўнач Украіны. Прычым не праз Украіну, а там в абыход, там праз нейкія гэтыя растаўскія обласці і так далей. Гэта вельмі доўга. Як мінімум, як пры самых хуткіх манёрах, а я не схільны думаць, што расійская армія такая ўжо хуткая на такога кшталту манёры. Ось, як мінімум з тыдзень гэта ўсё будзе адбывацца. Ось, таму паглядзім, якім чынам гэта ўсё Расія збіраецца нейтралізаваць. Ось, але пры гэтым все працягваецца гэты самы наступ, і там кажаш ужо ці дронамі, ці нейкімі іншымі засабамі ўражання. Дзесь там у Курскай вобласці, уже амаль што пад Курскам, там штосьці гарыць і палае перыядычна. А што зробіш? Падышлі там дзесь паблізу, і можна ўжо, так сказаць, жахаць. Зноўку ж пачалі адразу размовы ісці пра Курскую АЭС? Ці як там? АЭС? АЭС, так, АЭС, Курская АЭС. Ось, і зноўку ж пашлі всялякія мемчыкі пра тое, што там Зеленскі абяцаў гігават, ці там гігават, там, як там гэта адзінка вымярэння электрычнасці, якую там трэба ў краіне нарасціць, і все пачалі адразу кажуць, што ось ўжо быў план, каб Курскую АЭС далучыць да гігават. Каб гэтую Курскую АЭС далучыць да украінскай рэжы электрычнай, і вось адтуль гэты гігават сам і возьмець. Зразумела, што наўрад ці, але тое ж самае, што пачалі казаць, што магчыма, калі Зеленскі казаў пра там нейкія перамовіны і рэферэндум, ён меў на ўвазе рэферэндум у Курскай обласці пра далучэнне гэтай самай обласці да Украіны. Таму такое, як кажуць, у кожным жарце ёсць доля жарту. Ось, і якая доля жарту была сама ось у гэтых жартах, мы дазнаемся, мабыць, бліжэйшым часам. Так, і бачыш, можа, амаль 100 гадзіну ў эфіры перад тым, як я адкрыю тэлеграм-канал Ціхановскай, і там штосьці смешнае знайду, каб гэта ўсё парофліць. Ось, можете там якія-небудзь пытаннічкі накідаць наконт тых жа навінаў, якія мы абмяркоўвалі, ці якія не абмяркоўваюць, і свае думкі просто на гэтую тэму. Ось, Дар'я Кіріна у тыктоку піша, што абмін АЭС на АЭС, што быццам бы Курскую на там Запорожскую абмяняць. Мабыць, і такія планы. У любым выпадку я перакананы, што гэта ўсё вядзецца да таго, каб і робіцца сама для таго, каб на будь-якіх там, калі яны будуць перамовы, ось, Украіна магла выступаць з боку сілы. Не з боку, скажем так, ахвяры.
А з боку сілы, калі ты можаш задаваць накірунак, задаваць вектор таго, у якім накірунку сама гэтыя перамовы будуць адбывацца. Таму што все мы разумеем, што ніякімі тэрыторыямі уласна Украіна паступацца не збіраецца. Таму ось так. Так, мені здається, на АЕС ніхто не йтиме, бо геморрой ще той. Ну, і да, і ні. Тому що, ну, по-перше, геморрой... А там немає, ну, власне, геморрой. Гэта ж АЕС, яна була подключена до, калі я не помиляюся, до енергомережі України, тому що Україна закупала електричність часткова і адтуль, таму там гэта не складана. А датычна там нейкай бяспекі, так он ёсць гэта занепакоенае МАГАТЭ. МАГАТЭ, папросту прадстаўнікоў гэтага МАГАТЭ туды закідваеш, і нават тых жа працаўнікоў Курскай АЭС там пакідаеш, каб яны там працягвалі працаваць і за чымсьці сачыць, і ўсё, папросту там перамыкаеш гэтую мережу там бок Украіны, умоўна кажучы. Калі там ўсё яшчэ там не абарванае, і гэтыя сувязі ўсе яшчэ цэлыя застаюцца. Ну, ДТЭК, калі што там, досыць хутка гэта ўсё парэмантуе, ім ужо не ўпершыню гэта ўсё рабіць. Таму такое. Скажем так, але я ўсё ж таки рахую, што гэта адна з гэтых самых крытычных цэляў. Бо нават калі нават просто там адключыць гэтую АЭС, там, ну, я думаю, ну, як мінімум Курскую область яна забяспечвае электрычнасцю. Калі яна не будзе забяспечваць электрычнасцю, то все. Ужо як мінімум з'явіцца яшчэ больш незадаволеных, якія пачнуць выходзіць на вуліцы і крычаць «Путін, помоги!». Ось, але Путін не дапаможа. Так. Але хто... Так, реально завтра ми можемо бути здивовані. А що завтра? Завтра хтось на працю вийде зранку і щось розповіде, що там відбулося. Ну, кожен ранок на ЮМН цілий час читають, де була бавовна в Росії. Ну, нет, я як мне што не кіне гэтага Скрыпіна, там, дзе ён з гэтым, з хлопчыкам, з гэтым, і, ну, Скрыпіна з гэтым хлопчыкам глядзець просто, ну, просто немагчыма. Просто немагчыма. Я не магу на гэта глядзець, таму. Не магу я глядзець Скрыпіна у тым фармаце, у якім ён выходзіць зараз. Написала, що в росіян відключеність світла. Ну, напевно, там щось уже десь там нейкі трансформатори гарелі, я не помиляюся, бачив новини. Там трансформаторна станція, чи щось таке, уже десь в Курській області уже щось там горело і палало, принаймні, я таке читав. Що-то він не дуже спішить допомагати. Це про кого? Це не Скрипін згоден, це Чиш. Ні, я Скрипін же виходить зараз в ефіри з нейким там хлопчиком, я не ведаю, як його там звати, гэтага хлопчика. Или з якимось хлопчиком, там з машини, звичайно. Іх ефіри нейкі такі дзіўныя з машини. Яны іх ведуць. Ну, зранку я сплю, звичайно. Ось. А калі пачынаюся, я там пачынаю рабіць нейкія справы, бо у мяне такі графік, що чым раней я паснедаю, тым хутчэй я змагу пайсці ў зал. Таму што дзесь пасля сняданку праз гадзіну-паўтары я ўжо магу ісці ў зал. Там, што, толькі што паеўшы, ну, немагчыма ісці ў зал.
Ось, тому я спробую як мага хутчэй зранку паесці, ось, каб пайсці ў зал. Так, вранці веде чиш. То Наталя пише, хто про Путіна казала, що не дуже спішить допомагати. Я зранку я нічого не гляджу. Я зранку можу поглядіти тільки бейсбол, який я пропустив, тому що він був уночі. І все. А зараз у мене ще справи з'явилися зранку, то завтра зранку увогуле я буду зайнятий. Мені треба буде йти в поліклініку, там робити гэтую довідку на прави для водителів. Бо там все так складано. Ой, бо ти приходиш, а там потрібен некий нарколог, а нарколог там він десь там у отпуске і так далі. Короче, але потім там згадуєш, що він, бачиш, що я якби подобний на воєнного. А ось коли вам там терміново, і він там з 9 до 10 звичайно приходить, тому ви там приходьте так само, і він там все зробить, і коротше, ось гэта довідка, тому що без гэтай довідки я не можу пайсці здавати теорію. Я могу записаться на творы, але здаць я не змагу, тому што мне ось неабходна ось гэтая ось довідка про мой стан здароўя, што я адпавядаю і магу кіраваць транспартнымі сродкамі на тэрыторыі Украіны. Ось, а без гэтай довідкі я не магу пайсці ў аўташколу сама, каб практыку ўжо пачаць. Ось, і все гэта, короче, такое. Одно за другое, і все гэта так складана. Я спадзяюся, завтра все атрымаецца вырашыць, і першую спробу, спадзяюся, што з першай спробы я здам тэорыю. Па-перше, з першай спробы я атрымаю гэтую довідку. Ось, атрымаю гэтую довідку пра права кіравання. І адразу, што тут поруч ТСЦ, пайду адразу і гэта самае зраблю, паспрабую здаць, і калі здам, то все, я адразу ще і аўташколу пайду записывацца. Тут поруч аўташколы абяцалі там зніжкі зрабіць. Ось, але ще і грошы трэба на гэта все знайсці, а дзе грошы знайсці? Все складана. Так, насколько сложно сделать гражданство Украины? Я не ведаю, наколькі складана зрабіць грамадзянства Украины, тому что я не поддавался на грамадзянство Украины. Я атрымаў статус резидента Украины. Я чакаў яго 9 месяцаў. 9 месяцаў я чакаў, але ў мяне быў кейс з Беларусі, тому що я выязджаў ужо такі умоўна ад пераследаванняў. Ну і да таго ж яшчэ дадалося тое, што я ў Збройных сілах Украіны быў, і таму павяртанне ў Беларусь мне унемажлівілася. Таму мне далі нават не статус уцекача, а мне далі статус, мне падабаецца нават гэта больш, чым уцекач, таму што уцекач гучыць так паганенька. А я асоба, якая патрабуе дадатковага захисту, ну, ці дадатковай абароны, калі па-беларуску. Ось, таму, ось так. В прынцыпе, мяне гэта ўсё задавальняе. Там розніца паміж уцекачом і асобай, якая патрабуе дадатковага захисту, гэта тое, што папросту праз 2 гады, будучы асобай, якая патрабуе дадатковага захисту, я не змагу, я змагу падацца на грамадзянства Украіны, але гэта не будзе падставай для станоўчага рашэння па гэтай справе. А калі б я атрымаў уцекача, то я б ужо праз 2 гады мог падаць, і тое, што я ўжо 2 гады як уцекач на тэрыторыі Украіны, гэта было б ужо падставай для таго, каб справа па наданню мне грамадзянства Украіны была вырашана станоўча. Але я думаю, што гэты дакумент, які я атрымаў на 5 гадоў, у бліжэйшыя 5 гадоў хвалявацца пра будь-якое грамадзянства, акрамя таго, якое ў мяне ўжо ёсць, мне не трэба. А, дарэчы, Тымур, ты бачыш, якая ў мяне? Бачыш, хто это? Бачыш, хто это? Хто это? Это Шева. Не падаравалі такую.
Ні у кого такой больше нема. Ёсць 3 таких, калі я не памыляюсь. Прынамсі той, хто мне падараваў, сказаў, што такіх было надрукавана толькі 3. 3 шэлы. Так, ну тыктоку тут як людзей-то у тыктоку все хочуць пачуць щось пра Курскую область. Аж 7500 лайкаў, 72 чалавекі глядзяць. Я папулярны, зараз зорку злаўлю і все. Так, тиктоці падабаецца, як пан Іван про себе розповідає. Ви серйозно написали, що ви язичник? Якщо так, то якої традиції притримуєтесь? Ну, скажем так, я не... ну, скажем так, есть поганец, это белорусское слово поганец, але, скажем так, поганцев, есть релігія паганства, так зване, в Беларусі. Ну, принаймні, такое. Яны веряць там у всяких там богов, на кшталт там Перуна, ну, это бог грома беларускі, ось там, і всяких таких богов. Але я ні ў якіх богов не веру. Бо ёсць, я хутчэй нават не паганец, я хутчэй атэіст, але атэіст трошки інше. Ну, звычайно, всіх, хто не верыць у стандартнай рэлігіі, называюць язычнікамі, ну, ці паганцамі. Ось, і таму я хутчэй паганец, чым нейкая рэлігійная асоба, таму што у ніякіх богоў я не веру. Пры гэтым быў у мяне перыяд жыцця, калі я быў хрысціянінам. Таму Біблію я ведаю досыць добра. Я яе не проста чытаў, я яе вывучаў. Таму, калі хочаце паспрачацца штосьці пра рэлігію, можам паспрачацца пра рэлігію. Ну, прынамсі, пра хрысціянскую. Ось, ці паабмяркоўваць некаторыя рэчы, звязаныя з Бібліяй. Увогуле, без праблем. Я мог нават калісьці я мог яе нават цытаваць. І не проста цытаваць, а нават яшчэ казаць, адкуль гэтыя цытаты я беру. Былі і такія часы. Так, агностик, які перуны, є тільки один бог. Який бог? Бог Ра? Бог Сонця? Які-то. Я вже навіть не пам'ятаю, які там ще були боги у Білорусі. Ну, просто Перун такое, і назва смешная. Ну, ось, і це бог грома. Ось тому його і запам'ятував. А остатніх там богов яких-то поганських, які були там на початку в Білорусі, я навіть і не пам'ятаю. Це були там багато було тих самих всіляких богов, бо там, власне, для кожної там некої невідомої природної вияви люди вигадували собі Бога. Бо все, що вони не могли патлумачити, тому що не розуміли, як це відбувається, для всього гэтага яны выгадвалі богов. Яны не разумелі, адкуль там бярэцца гром і маланкі, яны выгадвалі бога грома і маланак. Яны не ведалі там, адкуль бярэцца дождж, як гэта працуе, яны выгадвалі бога дажджу. Яны не ведалі, чаму там у гэтым годзе багата бураку вырасла, а ў наступным небагата бураку вырасла. При тым, што на адной і той жа зямлі саджалі. І опа, яны ўжо зрабілі, выгадалі там бога якогось там, бога ураджаю і гэтак далей. Там у гэтым годзе весна там тады наступіла, а там у іншым там раней. І яны выгадалі бога там, бога вясны там якога-небудзь. Там трэба там кагосьці там спаліць, каб паклікаць бога вясны. Ну і гэтак далей. Так, Чорнобог, Марана, Велес, Дажбог, Леля, Купала, ну, мабуть, і боги так само існували і десь О, Ярила, докладная пам'ять, я згадав. Ярила, калі не памыляюся, гэта быў бог гэтага ураджаю. Ці не? Блин, я нават загуглю, каб не быць ужо. Бог любові і пристрасті. Ну, але гэта
ну так, згідно до христианских віруваннях славян. Ну, белорусы же это ж славяне, правильно, правильно. Так, бог любови и пристрасти. Короче, такие, это, Купидон. Славянский Купидон, это Ярила. Тому пропоную 14 лютого отзначать там не Купидона, а это Ярила. Ходить у костюме Ярилы. Так, і квас, гэта таксама тут я калі гугліў, выкидывала прапанову, що квас Ярила мае быць. Так, ну і што? Ну, в прынцыпе, бачу, што няма больш каментароў, няма ніякіх тэмаў, таму давайте зараз адкрыем тэлеграмчык і пагартаем навіны гэтай самай Ціхановскай. Пагартаем навіны Ціхановскай, што там яна выдавала за гэты тыдзень. Ну, звычайна, там на пачатку тыдня у асноўным там былі навіны пра гэта, як кажуць, вынікі гэтай канферэнцыі, якая там адбылася. Дарэчы, заўважыў, што яны нідзе не напісалі, колькі чалавек прыняла ўдзел у гэтай канферэнцыі. Таму што, напэўна, зразумеўшы, што вось гэтая колькасць, пра якую яны сказалі, якая прагаласавала за гэтую каардынацыйную раду, 6700 магічная лічба, якая, ну, як мінімум до канца года яшчэ будзе час ад часу ўсплываць у маіх эфірах. 6700 гэта, ну, такі мізер беларусаў у параўнанні нават з тымі, якія выехалі, нават з тымі, якія выехалі ў Польшчу, бо у Польшчы афіцыйна, а не афіцыйна, хутчэй за ўсё, яшчэ больш, афіцыйна зарэгістравана 350 тысячаў беларусаў. Гэта апошняе, што вось мне патрапляла на гэтую самую. Патрапляла з інфармацыяй. 350 тысяч зарэгістраваных беларусаў у Польшы. Ну і на гэтым фоне 6700, нават на фоне толькі тых, хто выехаў у Польшчу, 6700 выглядае просто як такой, ось такім чынам мне гэта все выглядае. І, конечно, ну, сорамна хадзіць па Европах, па еўрапейскіх кабінетах і казаць, што мы прадстаўляем там дэмакратычную Беларусь, а калі запытаю, там, а колькі там прагаласавала, ну, казаць 6700, ох, ось падпісаўся, бачыце? Ось такі будзе пэс, чудовы пэс будзе з'яўляцца, калі хтосьці падчас эфіру будзе падпісвацца на YouTube канал. Клас. Мне падабаецца гэты пэс. Ось. Таму як бы казаць пра тое, што 6700 і як бы хадзіць па Еўропах і казаць, за нас прагаласавала 6700. Яны такія думаюць, ой, ебать, што такое 6700? Там, наверное, у гэтай самай... Не, у арміі Люксембурга, здаецца, менш людзей. А у самім Люксембургу не ведаю. Колькі, дарэчы, насельніцтва Люксембурга, давайте загуглім. Колькі там? Ого! 570 тысяч? У Люксембурзе толькі 570 тысяч. У Люксембурзе! Ну, напэўна, не еду, там Люксембург, здаецца, ну, менш, чым Люксембург. Там Ватикан мы не разглядаем як дзяржаву. Меншым у Люксембургу, напэўна, нідзе няма. А тут беларуса прагаласавала 6700. На фоне Люксембурга гэта просто... Андора? Андора меньшая за Люксембург. Давайте, насельніцтва. Андоры. Андора. Ну, о, так, Андора трошки 85. Андора 85. Нават на фоне Андоры. Вось гэтае самае 6700, гэта нават не 10%. Нават не 10% Андоры. І, ну, зразумела, што хадзіць па еўрапейскіх кабінетах, прасіць грашэй і казаць, што мы прадстаўнікі Беларусі і за нас прагаласавала 6700, ну, гэта як мінімум несур'ёзна. Вось, таму што
Тому що там все ж таки розуміють в Європі, що таке лічба 6700. Сан-Маріно. Ну, давай, блін. Ну, Сан-Маріно я вже не буду. Самі загуглите. Загуглите хтось Сан-Маріно. Поглядите, скільки у Сан-Маріно насельництва. Тому що мені хватить Андори на 85 тисяч, навіть коли там у Сан-Маріно ще менше. В будь-якому випадку. Ні. Так ты не думаешь, что Светка нужна Литве как кукла для пугання? Я, щиро кажучи, я ввогуле не розумію, навошта яна патрэбна Літве. Хутчэй за ўсё, адзіная думка, якая ось у мяне існуе, гэта як, скажем так, Сан-Маріно 33 тысячи. Ну, нават на фоне 33 тысяч Сан-Маріно 6700 просто, ну, клоунская лічба. Сколько тут? 4 разы, у 5 разов, амаль что, ну, 4 разы с половой меньше, чем Сан-Маріно. И где у палітычным значении Сан-Маріно, а где Новая Беларусь? Ой, блин. Ось, для чаго Ціхановскай Літве? Гэта для того, каб мець, у выпадку чаго, мець уплыў на палітычнае кіраўніцтва Беларусі. Хаця з іншага боку ёсць яшчэ і другая версія, тое, што нягледзячы на ўсю антыпрарасійскасць Літвы і ввогуле краінаў Балтыі, ўсё ж такі пэўны ўплыў у нейкія расійскія структуры там захавалі. І таму яе там трымаюць. Просто па той же прычыне, па якой ва ўкраіне трымаюць таго ж самага Бойка, таго ж самага Качнага, якія там у раду ходзяць і записваюць відосікі там з віншаваннямі збройных сіл Украіны на расійскай мове, дзесь там на задворках банка. Ну, таму я мяркую, што ось так. Такі ось два варыянты. Ось, хаця казалі яшчэ дзесь у мінулым годзе там адзін прэм'ер Літвы казаў, што як бы гэта ўжо трэба спыніць, таму што гэта бессэнсоўна, таму што яе там утрымліваюць за рахунак падатнікаў, платнікоў падаткаў сама Літвы. Яны там нават не на самазабяспечанні. Іх фінансуе і падтрымлівае сама Літва. Ось, таму ось так. Так, ну давайте знойдем там одну другую там смешную якую навіну. Ось. Що тут? День солидарности с Беларусью. Вышел под заголовком «Молчание не значит згода». Маўчанне не значыць згода, гэта хутчэй за ўсё да таго маўчання, якое Ціхановская захоўвала пасля ўварвання, ужо поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. І не магла да гэта дзесь яшчэ пасля нават уварвання, дзесь яшчэ з паўгода яна не магла адказаць на пытанне, так чый жа Крым? Ось, і прыкладна, ось, напэўна, пра сама ось гэтае маўчанне, якое не ёсць згода, ведется на ось у гэтым самым посте. Так, тут нейкія народныя амбасады яны хочуць рабіць, прычым я не ведаю, ну, як бы, якога фармату послугі там можна будзе надаваць у гэтых амбасадах. Вось, мяне насмешыла вось пра гэтыя там нейкія фота гэтай самай, фота з гэтых самых, з гэтай канферэнцыі. І тут Святлана Ціхановская. Тут не хапае фотаздымкаў, на якіх мы ўсе разам у цэнтры Мінска. Ну так, мудрая Москва не значит вербовка. Ось, у цэнтры Мінска. Калі Святлана Ціхановская з'явіцца ў цэнтры Мінска, я асабіста, ну, я мяркую, што, ну, калі я буду жывы яшчэ ў той час, калі Святлана Ціхановская з'явіцца ў цэнтры Мінска, я зберу групу падрыхтаваных людзей, мы затаримся зелёнкай у аптэках. Ну, спадзяюся, санкцыі не
не зробяць так, што зелёнка перастане існаваць. І калі нават іншых спосабаў у нас не будзе, мы трошкі яе падфарбуем і прыкладзем да гэтага все магчымыя высілкі, каб падфарбаваць зелёнкай Ціхановскую і зрабіць гэта трэндам не толькі ўкраіны, дзе усялякіх зраднікаў закідвалі і аблівалі зелёнкай, але гэты тренд мы будзем яшчэ ў Беларусі прасоўваць, калі зачем она вам не нравится? Пишут мне ў тыктоку, каб пазначыць людзей, якія зрадзілі сваёй дзяржаве. Таму што я лічу, што Ціхановская зрадзіла сваёй дзяржаве. Калі вас цікавіць, якім чынам, як-небудзь у іншы раз я пра гэта магу больш падрабязна і разгорнута распавесці. Так, таму, калі будуць здымкі у Ціхановскай, раптам з'явяцца здымкі з цэнтру Мінска, хутчэй за ўсё яна там будзе зелёнай. Ось, такія вось будуць пірагі. Што там яшчэ? Щось там смешнае было пра гэту канферэнцыю. Мяне насмешыла вось гэта. Шэраг важных дакументаў. Ось, на канферэнцыі быў прыняты шэраг важных дакументаў, аказваецца. Настолькі важных, што нават я не ведаю, на што яны здольныя паўплываць. Щосьці тут... неканстытуцыйны захоп улады. Чаму Александр Лукашенко павінен быць адхілены ад удзелу ў выбарах 25-го года? Гэта, ведаеце, гэта такая Филькіна грамата, просто і яны гэта называюць важным дакументам. Я зараз магу просто взять які-небудзь там аркуш паперы, напісаць на ім: я забараняю Лукашенку удзельнічаць у выбарах 25-го года, таму што гэта неканстытуцыйна, плюнуць туды і ляпнуць, як печатку. І што гэта? І гэты дакумент будзе мець нейкі ўплыў на Лукашенку? Як бы гэта так смешна просто. Навошта гэта ўсё пладзіць, гэтыя дакументы, якія ўвогуле нічога не вырашаюць. Яны нічым не абгрунтаваныя, просто мы захацелі, щоб ось так ось було, бо нам треба там нейкую навіну запіхнуць. Ось Ніка, якая ось про Ціхановську писала, яна ще із Києва. Я так само у Києві зараз, хоча сам не з Києва, тому вам так само вітання з Києва. Ось, і просто ось гэты ось документы на туалетная папера больш каштоўная, тому што ёй хаця б сраку можна падцярэць, калі што. Ось, у адрозненне ад гэтых дакументаў, тому што там фарбы гэтыя, якія друкуюць імі, не вельмі карысныя, я думаю, калі сраку імі падціраць. Ось, але на гэтым спіс дакументаў, вельмі важных дакументаў, якія былі прынятыя на канферэнцыі Новай Беларусі, не закончыўся. Дэкларацыя аб адзінасці і аднаўленні справядлівасці. А зараз расшифровка, тому що по назве тут ввогуле нейкае там щось такое грандыознае на ўзроўні ААН там, ці там щось такое. Демократычныя сілы заяўляюць, што Александр Лукашенко і іншыя асобы, датычныя да злачынстваў супраць чалавечнасці і супраць беларусаў, павінны панесці пакаранне. І ось без гэтай просто заявы ўвогуле ніяк немагчыма было. Бо, скажем так, дэкларацыі правоў чалавека ААН, якія там прынялі херава туша там гэтых самых краінаў, падпісалася пад гэтай дэкларацыяй, яна ўвогуле не важная. Гэта, па ёй щосьці казаць пра Лукашэнку, гэта, як бы, як ссаць супраць ветра. А тут ось мы зараз зробім дэкларацыю аб адказнасці і аднаўленні справядлівасці. І все, і адразу все як запрацуе. І адразу Лукашенко як панясе адказнасць за свае там учынкі супраць чалавечнасці ў Беларусі, і все адразу так зменіцца. І
все стане таким ружовым и цудовным, что просто я не ведаю. Ось, такое, короче. Так, у меня жил квартирант белорус, говорил, что Лукашенко нехороший. Ну, это ён еще так досить мягко казал, насамрэч. Про то, что Лукашенко нехороший. Ось, повернемся до документов, на гэтым спіс документов. Блин, там документов, ё-моё, там еще документов можно ржать и ржать, карацей. Декларация об знешнеполітычных прыярытэтах дэмакратычнай Беларусі. Дэмакратычнай Беларусі аб прыярытэтах. А што гэта азначае? Трэба ж расшифроўка, таму што незразумела. Дэмакратычныя сілы падкрэсліваюць свой еўрапейскі выбар для Беларусі і выказваюць падтрымку Украіне ў яе справядлівай барацьбе за тэрытарыяльную цэласнасць. І ось тут просто ось у меня амаль што падгарела, але я потым пачаў ржаць і мяне перастала падгараць. Ось. Таму што дэкларацыя аб знешнепалітычных прыярытэтах дэмакратычнай Беларусі. Па-першае, людзі заяўляюць, што пра нейкі еўрапейскі выбар для Беларусі. З якога гэта часу 6700 пачалі быць вырашальнай большасцю для Беларусі. Беларусі, ну, зараз уже менш, але, скажем так, на свой момант Беларусі, умоўна кажучы, 10 мільёнаў. Ну, ось, накірунак пра развіццё краіны ў той ці іншы бок прымаюць беларусы. Не нейкая групка там, якая назвала сябе лідарамі дэмакратычных сілаў Беларусі і гэтак далей, за якіх 6700 прагаласавала ўсяго-то беларусаў. Ну, як вы можаце казаць пра гэта? Хто вас упаўнаважыў? Таму што такія рашэнні прымаюцца большасцю, ці як мінімум парламентам дзеючым. А зараз дзеючага парламенту ў Беларусі няма. Так, у нас над домом позавчера ракета з Беларусі летела, попала в Бровары. Ну, смешно. Смешно. Потому что з Беларусі ўжо гады 2, як нічога не леціць. Але все равно дзякуй. Дзякуй за то, што пажадалі мне удачи. Ось. І як такія ось самапрагалошаныя могуць вырашаць аж цэлыя накірункі развіцця краіны. Дарэчы, краіны, у якой яны ні на што не ўплываюць. А потым ось самае просто ось трэба ж неяк быць у гэтай тэме, таму мы прыкліпаем да прыярытэтаў Беларусі тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, за якую яна змагаецца. Была б шляпа, я б зняў бы. Таму што як з гаўна зрабіць канфетку, гэта вось так. Просто зрабіць... гэта, так, там еўрапейскі выбар, мы ж Еўропу, еўрапейцы ж нам грошы даюць. Еўропу, так, а што там зараз у Еўропе? Украіна, тэрытарыяльная... Давай, таксама сюды, Украіну, тэрытарыяльную цэласнасць. Всё, гэта будзе наш план. Всё, клас, дакумент, декларацыя. Галасуем, падпісваем. Ну, это просто, такая кринжатина, что просто... Ой, 6700. Знову ж. А потом еще проект декларации об необходимости вызволения и подтримки политвязняў. Ось, политвязні, причем политвязні, я вам нагадаю, политвязні стаять былі першым пунктам Ціхановскай, калі ўсё яна там свалила з Беларусі. Ну, скажу, все, политвязні наш перший приоритет. Направление было через Оболонь, Троещину на Бровары. Ну, так той, що накірунок був з того боку, це не означає, що з Білорусі. Я вам відкрию тайну, що сучасні ракети, вони керуючі, вони маневрують, вони не летять по азімуті. Яны не настолькі тупыя. Ось, яны змяняюць свой рух. І заўсёды змяняюць маршруты. І саме дзеля таго, каб запабягаць гэтай
протиповетряные силы. Тому то, що там прилетіло з півночі, не означає, що це з Білорусі. Ось, так ось, повернемося до політв'язнів. Це був основний пункт програми, це щось зробити з політв'язнями, і при гэтым за 4 годи, ну, а майже що, 4 годи, визволили стільки політв'язнів. 0. Це як, коли, як у той загадки, коли з'їдаєш бублик, куди дівається дірка від бублика. То ж саме можна сказати про кабінет Тихановської. Коли ти звільняєш політв'язнів, коли ти спробуєш звільнити політв'язнів, чому вони не звільняються? Ось, так ось, про що там декларація? Треба ж почитати. Проект декларації. Демократичные силы отзначают необходимость программной и институционной поддержки для... это не то, я? Ой, это я уже про наступное. Ну, там так само смешно. Про політв'язнів. Обіцяють домагатися визволення політв'язнів, використовуючи всі необхідні інструменти, санкції і дипломатичний тиск на режим. Праця по гуманитарным списе и гуманитарные перемовы. Ой, ну это так смешно читать просто. Это особенно гуманитарный текст. Гуманитарные списки, это дипломатичный тиск. Ну, дипломатичный тиск. Где Лукашенко, а где дипломатичный тиск? Ну вы, блядь. Ой, чому мені так смішно, тому що минулого разу я десь на третій штуці зупинився, і я далі не читав. Тому ось це я впершиню зараз читаю, і тому мені саме так смішно. Тому що я перший раз це бачу, і це просто кринжатина. Тобто 4 годи тіслі, і санкційно, і дипломатично, і так тіслі, але не дотіслі. А ось зараз ми декларацію, це проєкт приймемо. І тут уже як тисканем його, щоб прям затрещало. І все, одразу почнуться зрухи, і одразу політв'язні почнуть визволятися, з'являться там гуманітарні списи, гуманітарні перемови, все одразу пойде і... Ох, Света молодець, скажуть політв'язні, які протягнуть сидеть далі. Ой. Хорошо бы, я люблю белорусов и сестра в Минске, друг в Гомелі. Хорошого вам вечора. Пише Ніка, дякую вам так само. Гарного вечора. Мені в Мінську брат застався. Ось. І батька там десь є ще. На полночі Білорусі. Шивається. Ой, так, давайте заканчивать. Тут ще два пункти. Щось розтягнулося. Я думав, там хвилин на 10, а тут щось так довго це все. Проект декларації о підтримці праці незалежних медіа. Ось це вогулі смішно, тому що я не ведаю незалежних медіа, а ті медіа, які зараз друкують про Тихановську, вони вогулі не незалежні. І вони всі афіліовані, і коли ви глядели, там було інтерв'ю ніякої, не пам'ятаю, як її зовуть дівчинки, яка працювала на Чорну книгу Білорусі, канал. І вона казала, що там просто збираються представники медіа і на этой налетучке, и Франок Вечорка, это консультант, дорадца офісу Тихановської, кабінету Тихановської по політичних питаннях, просто роздає ось гэты рознарядки, кому що і як друкувати. Ось гэта про беларускія незалежныя медіа. І що ж за проект такі? Демократичні сили відзначають необхідність програмної і інституційної підтримки для незалежних медіяв. Медіяв. До речі, слово, яке, коли я не помиляюся, не склоняється, але Світлана Тихановська медіяв. І блогерав. Ну, блогерів то зрозуміло. А ось медіяв
Гэта, канешне, напэўна, мятрал яшчэ. Вось, гэтак жа сама, як і медыял. І пальтал. Я пачынаю згадваць простыя словы, якія не скланяюцца. Але Ціхановская скланяе. Яна такая, што можа нават слова медыа праскланяць і ў множны лік перавесці. Ось там ось. Просто, ладно, давайте расканчивать. Там апошні пункт, здаецца. Апошні праект. Праект декларацыі аб маладзёвай палітыцы з вялікай літары, дэмакратычных і сілаў таксама з вялікай літары Беларусь. Дакумент усталёўвае прыярытэты і падыходы да маладзёвай палітыкі і зноўку дэмакратычных сілаў Беларусі. Як нечакана. Праект дэкларацыі і усталёўвае. В принципе, попросту Ctrl-C, Ctrl-V і добавили усталёўвае. Таму, ну, блин, гэта... Ой, я нормально посмеялся. Карацей. Гэта крэнжаціна. Уявіце, ось, далей нават не буду гартаць, там яшчэ былі смешныя навіны, не буду я пра іх казаць. Так, до побачення ще й Дар'я Кірєві, час скончився. Там ось так. А оці аферистки, про яких в чаті розповідав адмін. Ви про Гену? Вони зв'язані з Ціхановською. Так це ж з її кабінета. Це ж все з її кабінета, люди. Там і по молодьовій політиці там якась була, і гэта яка пофарбована там у блакитний ці в які. Это все оттуль, это все тыя ж самыя працаўнікі, якія там щось наладжваюць. Таму гэта ўсё, скажем так, як кажуць, рапухі з аднаго балота. Так, ну і в прынцыпе у мяне ўсё. Калі у вас тут ёсць яшчэ нейкія пытанні дадатковыя, навіны, якія можна было б абмеркаваць і гэтак далей, накідвайце ў чат. А я пакуль што вам нагадаю, што вы маеце права і абавязак, па-першае, паставіць падабайку у гэтым эфіры, ці то ў тиктоку, у тиктоку амаль што 10 000 падабаек натыцали. Вот это залетела Курская Народная Республика на 2600 проглядов. Вот это залетело, так залетело. Ось, а что там у ютубчику? А у ютубчику 42 прогляды и одночасные прогляды 7, але я бачу было 11 одночасно глядело. Ось, тому вы можете поставить подобайку. Вы можете, гэта бескаштоўна, дарэчы. Дарэчы, бескаштоўна можете яшчэ напісаць каментар пасля таго, як гэтае відэа выйдзе ўжо як відэа. Можете напісаць... Ну так, дарэчы, куряне дивіліся, таму што іх нарэшце пачаў YouTube працаваць. Да гэтага ж не працаваў, напэўна. Ой, смешна, да, смешна. Дык вось. Поставить подобайку, написать комментар, поширить гэтую трансляцию здесь там у себе в социальных сетках, сярод своих там бацькоў, родичаў, братоў, сёстраў, кумоў, сватоў, там хто там яшчэ там, якія гэтыя там звязкі існуюць, я не вельмі ў гэтым шарю. Ось, каб яны таксама гэта паглядзелі і пераканаліся, што не ўсіх дурных вайна пабіла. Ой, папёрла на жарты просто. Ось, пераканаліся, што ёсць яшчэ адэкватныя людзі. Адэкватныя людзі ёсць яшчэ ў гэтым всесвеце. Ось, таму можете напісаць каментар, паставіць падабайку. Таму што дзякуючы вашым каментарам і падабайкам алгарытмы YouTube бачыць, што гэта ебать як цікава! І прапаноўваюць гэта ўсё паглядзець большай колькасці людзей. За рахунак гэтага стае больш гледачоў,
закон того, що це більше глядачів, більше питань, як ви бачите, сьогодні тут і у TikTok неслися питання, і там, і додатково люди з'явилися, ось там ось Василій Тьоркін перший раз на ефірі, і Аксель Темплер так само долучився, бо раніше там, мабуть, і заходив, але був не такий активний у чатику, бачите, і знову ж різні погляди, різні питання, і все різне, і все цікаве. Ось, і таким чином ми пошираємо беларускамоўны YouTube, скажем так, украінамоўных сэнсаў, калі можна так сказаць. Ось, а пашыраючы такі YouTube, саме не расійскамоўны, мы выцісняем, выштохваем гэты самы расійскамоўны YouTube, TikTok, тым ліку, ось з гэтай, скажем так, з гэтага, калі можна так сказаць, інфармацыйнага фронту. Таму пашырайце, працуйце і гэтак далей. Так, ну і бачу, нема ніякіх пытанняў, нема ніякіх дадатковых штук, пра якія вы хацелі б яшчэ пачуць. Ну і так, колькі ўжо? Гадзіну 40. Колькі можна? Ой, не ўслухаць. Ой, папёрла. Трэба заканчваць. Ось, дзякуй, што даглядзелі да канца. Ужо бачу, што пачалі сыходзіць патрошкі. Ну і добра. Так і трэба. Ось, побачимося праз тыдзень. Слава Україні і жыве Беларусь!